у кубізме Жоржа Брака і Пабло Пікаса драпіроўкі, як і іншыя матэрыяльныя аб'екты, ввогуле раствараюцца ў геаметрычных структурах. У нацюрморце з пляцёным крэслам Пікаса 12-го года сама тканіна становіцца часткай калажу і страчвае пластычныя ўласцівасці. Няма больш мэты перадаць яе складкі. Абстракцыянізм увогуле адмаўляецца ад выявы матэрыяльнага, і ў кампазіцыі нумар 2 з чырвоным, сінім і жоўтым Піта Мандрыяна няма ані тканіны, ані аб'ёму. Жывапіс будуецца з ліній прастакутнікаў. У гэтых падыходах драпіроўка як выяўленчая задача проста страчвае сваю актуальнасць. Іншы кірунак – праца з рэальнай тканінай, а не з яе выявай. Напрыклад, у ложку Роберта Раўшенберга коўдра і прасціна уключаныя ў сам твор. Тут драпіроўка становіцца часткай фізічнай рэчаіснасці, а не імітацыі.